У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў панядзелку 3 чэрвеня. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Самыя блізкія браты. Лукашенко працягвае візіт у Манголію. 3 чэрвеня самаабвешчаны прэзідэнт Беларусі сустрэўся з мангольскім лідарам Ухнагінам Хурэлсухам. Падчас перамоваў ва Улан-Баторы Лукашенко заявіў, што прыехаў у якасці, цытата, «пасланца добрай волі», каб пашырыць і паглыбіць стасункі паміж краінамі. У якасці перспектыўнага кірунку для супрацы ён бачыць гандлёва-эканамічную сферу, у тым ліку пастаўкі беларускай прадукцыі на рынак Манголіі. Адрэагаваў Лукашенко і на публікацыі мангольскіх медыяў на фоне падтрымання афіцыйным Менскам паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны. Я прачытаў весь агляд медыяў, асабліва звярнуў увагу на журналістаў Манголіі і бачу, што яны проста ангажаваны адным бокам. Яны не бачаць таго, што адбываецца. Не ўсе асобныя журналісты. І гэта ўкідваецца ў грамадства. Не рабіце нас ворагамі мангольскага народу. Мы вашыя самыя блізкія сябры і браты. Ва Улан-Баторы Лукашенко зрабіў яшчэ шэраг гучных заяваў. Даводзіў мангольскаму лідару, што ўлада мае быць, цытата, жорсткай і цвёрдай, як кулак. Ды пахваліў вонкавую палітыку краіны, заціснутай паводле Лукашэнкі паміж дзвюма імперыямі – Расіяй і Кітаем. А пакуль Лукашенко застаецца ў Манголіі, у Беларусі чакаюць госця з Крамля. Прэм'ер-міністр Расіі Міхаіл Мішустін наведае Менск 3 і 4 чэрвеня. Кіраўнік расійскага ўраду плануе ўзяць удзел у Еўразійскім міжурадавым савеце, што пройдзе ў Нясвіжы. На паседжанні будуць абмяркоўваць шырокае кола пытанняў эканамічнай інтэграцыі ў рэгіёне. Асаблівую ўвагу абяцаюць надаць прынамсі транспартавай інфраструктуры і мытна-тарыфнаму рэгуляванню. Апроч таго, Мішустін наведае міжнародную выставу «Белагра-2024» каля Менску. Травень стаўся рэкордным паводле колькасці спробаў нелегальна трапіць з тэрыторыі Беларусі ў еўразвязь з пачатку мігранцкага крызісу – амаль 7700. Гэтак у мінулым месяцы заходнія краіны-суседкі спынілі на 22% больш намаганняў мігрантаў мінуць мяжу, чымся ў красавіку, падлічыла выданне «Позірк». А ў параўнанні з траўнем 2023-го гэты прырост склаў больш за 60%. У асноўным мігранты актывізаваліся на беларуска-польскай мяжы. За травень памежная служба Польшы спыніла больш за 7100 спробаў замежнікаў трапіць у еўразвяз. Латвія стрымала амаль 550 намаганняў нерэгулярных мігрантаў. Самы нізкі паказнік за травень у Літвы – 34 спробы. Агулам за 5 месяцаў памежнікі краінаў еўразвязу на мяжы з Беларусю супрацьстаялі націску мігрантаў каля 19 000 разоў. У Гомлі з вакна інтэрнату выпала і загінула дзяўчына. Як паведамляе інтэрнэт-паблік ЧП «Гомель», трагедыя адбылася каля паловы на 9 увечары ў інтэрнаце Гомельскага дзяржаўнага універсітэту на вуліцы Броўкі. Паводле выдання «Флагшток» загінулая была студэнткаю з Туркменістану. На месцы працуе следчая група. Дзве асобы атрымалі траўмы ў выніку аварыі ў Крупскім раёне. Напярэдадні каля вёскі Вялікая Слабада сутыкнуліся 3 цяжкавікі. Паводле міліцыі Менскай вобласці 64-гадовы кіроўца бензавозу ехаў у бок сталіцы. Падчас руху у аўтамабіля лопнула кола. Ён выехаў на сустрэчную паласу і сутыкнуўся з 2 іншымі цяжкавікамі. Усе 3 транспартавыя сродкі пасля інцыдэнту апынуліся ў кювеце. Кіроўцу бензавоза з кабіны давялося даставаць ратаўнікам з дапамогаю спецыяльнага інструмента. Яго і 41-гадовага кіроўцу аднаго з цяжкавікоў шпіталізавалі. Яшчэ адзін удзельнік дарожна-транспартавага здарэння не пацярпеў. У Літве супольна з нямецкім вытворцам пабудуюць прадпрыемства для выпуску артылерыйскіх снарадаў. Пачаць будаваць завод нямецкага канцэрну «Райнметаль» плануюць ужо ўвосень. Днямі ўлады Літвы плануюць развязаць пытанне вылучэння зямельнага ўчастку пад будаўніцтва. Паводле Аўшрыне Арманайце, міністркі эканомікі Літвы, аб'ём інвестыцыяў складзе больш за 180 мільёнаў еўраў. Новае прадпрыемства будзе вырабляць штогод дзесяткі тысячаў 155-міліметровых артылерыйскіх снарадаў. Одна асоба загінула і 2 атрымалі раненні ў выніку начной расійскай атакі па Харкаўскай вобласці. Паводле кіраўніка вобласці Олега Сенегубова, расійскія войскі выпусцілі 5 ракетаў сістэмы С-300 па Зміеўскай грамадзе. Адна з іх пацэліла ў комплекс адпачынку. Цягам сотняў Расія 19 разоў абстраляла Сумскую вобласць. Для гэтага ўжываліся міны, артылерыя і касетныя боепрыпасы. У абласной вайсковай адміністрацыі заявілі, што былі зафіксаваныя 46 выбухаў. Спикер парламенту Грузии подписал скандальный закон об замежном уплыве.
Таким чынам документ уступіў у моц пасля пераадолення парламентам прэзідэнцкага вета. Цяпер Міністэрства юстыцыі і Нацыянальнае агенцтва публічнага рэестру краіны абавязаныя цягам 60 дзён стварыць пералік арганізацыяў, якія нібыта дзеюць, цытата, у замежных інтарэсах. Прыняццё закону, які апазіцыя называе калькаю з расійскага закону аб замежных агентах, выклікала масавыя пратэсты ў Грузіі. Вулічныя акцыі не сціхаюць 2 месяцы. Прэзідэнтка краіны Саламе Зурабішвілі, якая падтрымлівае пратэстоўцаў, заклікала правесці ў Грузіі рэферэндум наконт еўрапейскай будучыні краіны. Упершыню ў гісторыі Мексікі кіраваць краінаю будзе жанчына. Паводле экзит-полаў на сёлетніх прэзідэнцкіх выбарах упэўнена перамагла Клаўдыя Шэйнбаум, былы мэр Мехіка і удзельніца групы вучоных, што атрымалі Нобелеўскую прэмію міру ў 2007 годзе. За яе прагаласавалі амаль 60% выбарнікаў. Падобную колькасць галасоў Клаўдыя Шэйнбаум набрала і паводле хуткіх падлікаў Цэнтральнай выбарчай камісіі Мексікі, заснаваных на апрацоўцы бюлетэняў 7,5 тысяч участкаў. За ейную галоўную суперніцу Сочтэль Гальвес з альянсу партыяў правага толку «Моц» і «Сэрца за Мексіку» паводле розных звестак прагаласавалі каля 30% выбарнікаў. 61-гадовая Клаўдыя Шэйнбаум на сёлетніх выбарах рэпрэзентавала партыю «Рух нацыянальнага супраціву», якую ачольвае дзейны прэзідэнт Мексікі Андрэас Мануэль Лопес Абрадор. Сам ён паводле Канстытуцыі не здолеў балатавацца на другі тэрмін. У Партугаліі падчас авіашоу сутыкнуліся 2 самалёты. 1 чалавек загінуў. Трагедыя адбылася на авіашоу у горадзе Бэжа падчас дэманстрацыі пілотамі каманды Як Старс, што складаецца з іспанскіх і партугальскіх пілотаў, фігураў найвышэйшага пілатажу. У выніку сутыкнення 2 Як-52 савецкай вытворчасці загінуў 1 з пілотаў. Канадскі хакейны клуб «Эдмонтон Олерс» стаўся другім фіналістам Кубку Стэнлі. У 6-м матчы фінальнай серыі заходняй канферэнцыі нацыянальнай хакейнай лігі нафтавікі аказаліся мацнейшымі за Даллас Старс з лікам 2-1. Такім чынам, Эдмонтон перамог у серыі з лікам 4-2 і ўпершыню за 18 гадоў паспрачаецца за галоўны трафей наймацнейшага хакейнага турніру свету. Апошні раз Ойлерс заваёўвалі Кубак Стэнлі ў далёкім 1990 годзе. Іхным супернікам у фінале будзе Флорыда, якая ў фінале ўсходняй канферэнцыі аказалася мацнейшаю за Рэйнджэрс з Нью-Йорку. Першы панядзелак лета не пацешыць беларусаў надвор'ем. Сіноптыкі абвесцілі на 3 чэрвеня аранжавы ўзровень небяспекі. На большай частцы тэрыторыі Беларусі сёння прагназуюць навальніцы. У асобных раёнах пры гэтым чакаюць залеву, град і шквалістае ўзмацненне ветру парывамі ад 15 до 20 метраў за секунду. Удзень паветра ў Беларусі прагрэецца да 26 градусаў. І гэта ўсе навіны ў нашым выданні. Падрабязней аб развіцці падзею, як заўсёды, у вечаровым выданні «Аб'ектыву», пасля якога з каментарамі і аналітыкаю вас чакае праграма «Белсат-Зум» і мой калега Сергей Падсасонны. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.